Мяне завуць Мардас Павел. Я вучань 3 класа Акалоцкай сярэдняй школы. Я прачытаю верш Кастуся Свіркі у кнігарні. Мы прыйшлі ў кнігарню з мамай. На паліцах безліч кніг, тоўстых, тонкіх, розных самых. Цэлы свет у кніжках тых. Я куплю табе во гэту, гэту варта ўзяць. Ты пра ўсе краіны свету з гэтых кніжак будзеш знаць. Пра Аўстралію, Аляску, Чылі, Індыю, Кітай. Пра Еўфрат, во, нават казка. Толькі, сын, бяры чытай. Ой, як добра, дзякуй, мама. Я пра іх чытаць люблю. Толькі б знаць хацеў таксама і пра нашу зямлю. Пра яе лясы і рэкі, пра забытыя гады. Пра той шлях з дварах у грэкі і пра казкі гарады. І яшчэ, за што не іначай, буду ўдзячны я ўдвайне. Ты купі на мове нашай, беларускай кніжку мне. То шайчыны наша мова, мова прадзедаў, бацькоў. У той мове, што ні слова, дыямент жывы вякоў. Ці паляк, ці грэк, ці швед там, мова у кожнага свая. Як усе хацеў бы ведаць мову родную і я. За яе, за край наш любы, у бітвах гінулі дзяды. І яе ў баях ад згубы адстаялі назаўжды. Небог, хто яе не цэніць, ці ж магу я здражваць ёй? Я ж не нейкі адчапенец, я ж не нейкі чужаземец на святой зямлі сваёй.